Паважаныя калегі, дарагія сябры, вось і адыходзіць у гісторыю 2025 год. Год для нас быў выніковы. Мы завяршылі пяцігадовую праграму. Мы правялі знакавае навукова-практычнае мерапрыемства. У нас многа было цікавых сустрэч з моладдзю, са школьнікамі. Мы выязджалі на семінары ў рэгіёны. Мы апублікавалі дзесяткі важных навуковых прац, якія знайшлі шырокае прымяненне ў сацыяльнай сферы. Віншую вас з надыходзячым 2026 годам. Хай гэты год будзе годам спраўджаных надзей. Шчасця вам, здароўя. Няхай не пакідае вас казачны настрой. У кожным доме няхай пануе дабрабыт, цяпло, радасць, натхнення вам і новых поспехаў у новым годзе. Шаноўныя калегі, паважаныя сябры. 2025 год быў для Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі вельмі паспяховым і важным. Закончылася пяцігадовая вялікая праграма. Новыя вынікі лічацца вельмі паспяховымі. Мы спадзяемся, што 2026 год прынясе новыя падзеі, цікавыя здарэнні і, канешне, шматлікія адкрыцці. Шаноўныя калегі, жадаем вам у гэты год моцнага здароўя, сямейнага дабрабыту, ну і, канешне, навуковых адкрыццёў. Віншую вас з Новым годам і Калядамі! Паважаныя калегі, віншую вас з надыходзячым 2026 годам. Жадаю вам моцнага здароўя, сямейнага дабрабыту, плённай працы, творчага натхнення. Паважаныя калегі, дарагія сябры, ад усяго сэрца шчыра віншую вас з наступаючым Новым годам. Жадаю вам у наступным годзе такіх жа добрых вынікаў, якія вы мелі у 2025 годзе. Наступны год — гэта год каня, сімвал, старажытна-славянскі сімвал. Конь сімвалізуе працавітасць, сяброўскасць, надзейнасць, і няхай гэтыя рысы суправаджаюць нас усіх на працягу наступнага года. Здароўя вам усім, аптымізма, цеплыні ў сям'і, кахання, усяго самага-самага добрага. З Новым годам!